Тут треба яшчэ трохи дафарбаваць блакітным. Покажи. Так, ну калі толькі трохи. О, сябры, прывітанне. А мы з Янкай мальваем прыгожыя летнія кветачкі. Я цудоўны Васілёк. А я прыгожы Рамоначак. Толькі, на жаль, нашы любыя кветачкі хутка знікнуць. Так, адкрасуюцца. Затое на малюнках яны застануцца на ўвесь год. Таму далучайцеся, будзем маляваць разам. Сябры, а вы ведаеце, што палявыя кветачкі не толькі прыгожыя, а і карысныя? На самай справе? Ну так, яшчэ са старажытных часоў, калі ўвогуле не было ніякіх лекаў, іх прымалі ад розных хвароб. Во як! Зрывалі і адразу ў рот? Ой, ды не! Спачатку высушвалі, потым заварвалі, а ўжо потым прымалі. Вітаю вас, мои маленькие сябры и телеглядачи. Добрый вечер! Привітанне, феечка. А мы тут малюем. Бачу летние кветочки. Так. Вельми прыгожа. У мяне Васілёк. А у мяне Рамоначак. Ой, и твой Василек, и Яншин Рамонок так само. Ой, ну, калі вы скончили малявать, я пропоную хутенько собраться и отправиться на выставу незвычайных птушек. Класс! На такой выставе мы яшчэ ніколі не былі. Згода, вось толькі чаму трэба так спяшацца? Бо праходзіць яна апошні дзень. Во як! Тады пара секунд, і я гатовы. Спадзяюся, я таксама. Чакаю. Пара-пара-пам. Хай, сёма, хуткі, я рот тут. Малайчына, не прайшло і некалькі хвілін. А то збірайся за пару секунд, як сапраўдны мужчына. І добра. А вось Яначку, як сапраўдную дзяўчынку, нам прыйдзецца чакаць доўга. Яночка, Яна. Зараз. Яначка, мы спазнімся. Ды я рада. Вось толькі мне няма чаго надзець. О, як гэта няма? На самай справе, як гэта? А вось так. Для выставы мне нічога не падыходзіць. О, пачынаецца. Ну што значыць у? Гэта вам, добра, хлопчыкам, надзеў шапку і наперад. А вам, дзяўчынкам, што трэба? О, шмат усяго. Феечка. Што? Женькая, калі ласка, начаруйте мне прыгожую сукеночку і розныя ўпрыгожванні. Вось дык заявачкі. Ну, феечка, ты з дапамогай вашай чароўнай палачкі. Гэта ж зусім не цяжка зрабіць. Ну, феечка, ну, можа, усё ж таки дапаможаце. Ой, калі ласка. Эх, здаецца, іншага выхаду няма. Яначка, загадвай. Мы з маёй чарадзейнай палачкай абяцаем здзейсніць. Ой, зараз загадала. Тады крэкс, пэкс, фэкс. Вау! Янка, няўжо гэта ты? Ой, і сапраўды, няўжо гэта я? Такая прыгажунька. А, Янка, а табе на самай справе ўсё гэта падабаецца? Ой, дзякуй вам, феечка, так падабаецца, што вачэй ад люстэрка адвесці не магу. Яна, няўжо гэта ўсё тое, пра што ты так марыла? Ага, падабаецца? Ну, не ведаю, да новага ж года яшчэ далёка. А пры чым тут Новы год? Я ж на выставу іду. Ну, значыць, гатовыя. Так, таму хутчэй пабеглі. Не, з навагодняй ёлачкай я нікуды не пайду. Што? А то не пайду і кропка. Феечка, а ён што такое кажа? Яначка, ты толькі не крыўдуй. Ну, разумееш, ты зараз не вельмі на ліску падобная. Не? А на каго тады? На грымучую бразготку. Што? Ну, Янка, табе ж кажуць, не трэба крыўдзіцца. А што, трэба застацца ў пакоі? Ды не, нам толькі трэба разабрацца з усёй гэтай прыгажосцю. Ну, калі так, давайце. Дык вось, па-першае, насіць усе ўпрыгожванні разам непрыгожа. Янка, чуеш, пачуццё меры павінна быць. Ты чую, я чую. Да таго ж трэба ведаць, што маленькім дзяўчынкам не заўсёды падыходзіць тое, што іх дарослым матулям.
Не спяшайся становиться дорослый, зразумела. Ай, зразумела. І галоўнае, запомні, прыгожымі нас робіць не адзенне і ўпрыгожванні. Не, а што тады? Па-першае, ахайны і дагледжаны выгляд. А по-другое? Напэўна, прыемная усмешка. Гэта так. Яна, ты куды? Я хутка. Ой, ну, як я вам? Вельмі добрая вучаніца. Я старалася. І не здарма, бо зараз сапраўды вачэй не адвесці. Прыгажуня. Дякуй. Але, на жаль, на выставу мы спазніліся. Ой, прабачце мне, калі ласка. Ай, дробязі. Згодная. Але вось цікавы мульцінь паглядзець самы час. Гледачы яго зачакаліся. Глядзім. Дякую вам, феечка, і за цікавий мультфільм. І за карысныя парады. Няма за што. Ну а зараз трэба развітвацца з гледачамі і класціся спаць. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Добрай ночы, сябры. І чароўных усім сноў. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесу, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами.